Кніга лічбаў, раздзел 14. Дык увесь народ у тую ноч плакаў у голас, і наракалі на Маісея і Аарона усе сыны Ізраіля, гаворачы: лепш было б, каб мы паўміралі ў Егіпце, бо ў той безлюднай пустыні. Навошта завёў нас Господ у гэтую зямлю, бо мы загінулі ад меча, а жонкі і дзеці нашы пайшлі ў палон. Ці не лепш нам вярнуцца ў Егіпет? Адзін аднаму казалі: паставім сабе правадыра і вернемся ў Егіпет. Пачуўшы гэта, Маісей і Аарон палі воблач на зямлю перад усёй грамадою сыноў Ізраіля. А Ешуа, сын Нуна, і Калеб, сын Ефоны, якія самі аглядалі зямлю, раздзёрлі шаты свае і казалі ўсёй грамадзе сыноў Ізраіля: зямля, якую мы абышлі, вельмі добрая. Калі ласкавы будзе Господ, то увядзе нас у яе і дасць нам зямлю, што ацякае малаком і мёдам. Не бунтуйце супраць Господа і не палохайце народа той зямлі, бо як хлеб мы можам іх праглынуць. Адышла ад іх уся дапамога. Господ з намі, не бойцеся. І калі ўся грамада залямантавала і хацела іх укаменаваць, над палаткай сустрэчы з'явілася слава Господа перад усімі сынамі Ізраіля. І прамовіў Господ да Маісея: дакуль будзе зневажаць мяне народ гэты, і дакуль не будзе ён верыць усім знакам, якія я учыніў перад ім. Такім чынам я адведаю іх пошасцю і вынешу. З цябе ж зраблю вялікі народ, мацнейшы за іх. І Маісей сказаў Господу: хай пачуюць егіпцяне, з грамады якіх вывеў ты народ гэты, магутнасцю сваёй. І хай сыны скажуць жыхарам той зямлі, бо яны чулі, што ты, Господзе, знаходзішся ў народзе гэтым і паказваеш тварам да твару, і воблака тваё пакрывае іх, і ты ідзеш перад імі ўдзень у слупе воблачным, а ўначы ў слупе вогненным. І калі гэты народ заб'еш да апошняга чалавека, народы, якія чулі голас твой, скажуць: Господ не мог увесці народ у зямлю, аб якой ім прысягнуў, таму забіў іх у пустыні. Дык хай уславіцца магутнасць Господа, як ты прысягнуў, кажучы: Господ цярплівы у бязмежнай міласэрнасці, што прабачае павіннасці і злачынствы і не пакідае нікога без пакарання. Ён карае грахі бацькоў на сынах да 3 і 4 пакалення. Малю, даруй грэх народу гэтаму дзеля вялікай міласэрнасці тваёй, як ты быў ласкавы да народа гэтага ад Егіпта аж да гэтага месца. І сказаў Господ: вось жа, я прабачаю паводле слова твайго. Я жыву, і слава Господа напаўняю усю зямлю. І ўсё ж людзі, якія бачылі веліч маю і знакі, якія чыніў я ў Егіпце і ў пустыне, спакушалі мяне і ўжо 10 разоў і не слухаліся голасу майго. Не пабачыць яны зямлі, якою прысягнуў я бацькам іх, і ніхто з тых, хто зневажаў мяне, не будзе аглядаць яе. Паслухача свайго Калеба, поўнага іншага духа, які ідзе за мною, увяду я ў тую зямлю, якую ён абышоў, і нашчадкі яго авалодаюць ёю. Таму што Амалек і Хананеі жывуць у далінах. Заўтра здымецеся з лагера і вярніцеся ў пустыню шляхам да Чырвонага мора. І казаў Господ Маісею і Аарону, гаворачы: дакуль гэтая грамада найгоршая будзе наракаць на мяне. Чуў я нараканні сыноў Ізраіля, таму скажы ім: жыву я, кажа Господ, як вы гаварылі, бо я чуў, гэтак зраблю вам. У гэтай пустыні будуць ляжаць трупы вашы, усе, што палічаны былі ад 20 гадоў і вышэй, што наракалі на мяне. Не увойдзеце вы ў зямлю, над якой я падняў руку сваю, каб пасяліць вас.
апрача Каліба, сына Ефоны, і Ешуа, сына Нуна. Дзяцей жа вашых, пра якіх вы гаварылі, што будуць яны здабычай ворагаў, я ўвяду, каб убачылі зямлю, якая вам не спадабалася. Вашы трупы будуць ляжаць у гэтай пустыні. Сыны вашы будуць пастухамі ў пустыні 40 гадоў і будуць цярпець за распусту вашу, пакуль не знікнуць трупы вашы ў пустыні. Па ліку 40 дзён, на працягу якіх аглядалі вы зямлю, год будзе злічаны за дзень. 40 гадоў вы будзеце вынасіць несправядлівасці вашай і даведаецеся, што такое помста мая. Я, Господ, сказаў і так зраблю гэтай найгоршай грамадзе, што збунтавалася супраць мяне. У гэтай пустыні вы загінеце і памраце. Такім чынам, усе людзі, якіх паслаў Маісей на агляданне зямлі і якія, вярнуўшыся, прымусілі ўсю грамаду наракаць, падаючы ліхія весткі аб зямлі, памерлі і былі ўдараны ў прысутнасці Господа. Аднак Ешуа, сын Нуна, і Каліб, сын Ефоны, засталіся жывымі з усіх, хто хадзілі аглядаць зямлю. І ўсе гэтыя словы пераказаў Маісей усім сынам Ізраіля, і народ вельмі засмуткаваў. І вось, устаўшы раніцай, узышлі яны на вяршыню гары і казалі: «Гатовы мы пайсці ў зямлю, пра якую казаў Господ, бо мы зграшылі». Маісей сказаў ім: «Чаму вы пераступаеце словы Господа? Гэта не пойдзе вам на карысць. Не ідзіце, бо няма Господа з вамі, каб не загінулі вы ад ворагаў вашых. Амалекцы і хананеі перад вамі, ад іх меча загінеце, таму што вы не пажадалі знайсці супакой у Господзе, і не будзець з вамі Господ». Але ахутаныя цемраю, яны ўзышлі на вяршыну гары. Каўчэг жа Господавага запавету і Маісей не выйшлі з лагера. І выйшлі амалекцы і хананеі, што пражывалі на гары, і, удараючы іх і забіваючы, гналі іх аж да Хормы.